Мы узгадываем 20-й год, кажам, што людзі рабілі, успамінаем розныя рэчы і спрабуем зразумець, чаму здарылася 20-й год насамрэч. І шмат хто людзі кажуць пра салідарнасць, пра нейкае абурэнне, але я думаю, што насамрэч карані-то нашмат глыбей. І табе, як эканамістцы, напэўна, вельмі зразумела, што нас вывела на вуліцы насамрэч, акрамя відавочна самой фальсіфікацыі выбараў. Канешне, эканамічныя падставіны былі не ў першую чаргу, не тым трыгерам, які вывеў людзей на вуліцы, але гэта создало нейкую глыбу пашырэння гэтых пратэстаў, таму што ну ўсё, хопіць. Бізнес быў неўдзячны, не мог зрабіць нешта для развіцця сваёй краіны, для развіцця свайго бізнеса, для развіцця свайго дабрабыту. Людзі не маглі атрымліваць падтрымку са страны ўладаў. Тым больш гэта был перыяд пандэміі, калі вонкавыя рынкі былі закрытыя. Беларусы бачылі, як улады другіх краінаў клапоціліся о сваім насельніцтве, як яны падтрымлівалі. А беларусы малі падтрымку толькі ад другіх іншых беларусаў, не ад уладаў. І, канешне, у 2020 годзе становішча эканамічнае было не такім уж горшым, як, напрыклад, у 2011, але з 2014 я маю на ўвазе, заробкі беларусаў не раслі ў рэальным выражэнні. Многія прадпрыемствы працавалі на склады, тым больш, што вонкавыя рынкі былі закрытыя. І таму, канешне, многія адчувалі гэту небяспеку жыцця, небяспеку эканамічнага становішча сваёй сям'і. І, канешне, гэта ўсё паўплывала на пашырэнне пратэстаў. Якраз вось ты расказала, што бізнес тады здаваўся нечым такім неўдзячным, справай такой, за которую людзі слаба атрымлівалі аддачу. А я вось успамінаю 19-й год, я тады вельмі цікавіўся якраз бізнес-тэмай, эканомікай, як журналіст. І я памятаю, што тое, што бізнесмены пачалі рабіць тады, арганізоўваць людзей, вось гэтыя вытворчасці масак, шчыткоў там для медыкаў, дапамогу, яду проста вазілі ў бальніцы, там, ну, за свой... Гэта настолькі паказала беларусам, мне здаецца, што яны здольны самаарганізавацца, што для гэтага рэсурсу, што ў 20-м годзе было такое, ведаеш, як некалі пасля вайны, да, што людзі, а на што нам такая улада такая, которая не дапамагае? Менавіта так, так. Навошта нам улады, на якія мы не можам разлічваць, калі мы падтрымку атрымліваем ад другіх беларусаў, ад бізнесоўцаў. Вось яны, людзі, якія дапамагаюць, не ўлада. Улада создае только перашкоды, цяжкасці, нейкія праверкі, закрыццё і гэтак далей. Я памятаю, ведаеш, вельмі часта людзі кажуць, ой, хоць не перашкаджалі, мы ўсё зробім самі. Ну, няхай бы не перашкаджалі, а мы разумеем, што ў нармальных краінах ўсё ж такі дзяржава павінна працаваць на той, каб абараняць людзей, каб ствараць умовы для развіцця перадусім, а не умовы для стагнацыі. Але не магу не запытаць пра тое, ці насамрэч наша эканоміка, яна ў тым сэнсе звязаная і са свядомасцю, і з культурай. І вось наколькі гэта все цесна пераплетаецца, асабліва такія гістарычныя моменты, якія мы зараз перажываем. Канешне, тут есть вельмі моцная сувязь, таму што эканамічная незалежнасць, яна як краіне, так і чалавеку дае упэўненасць у сябе. Гэта пачуццё годнасці. Калі ты можаш паўплываць на свой дабрабыт, калі ты можаш развіваць нейкі ўласны бізнес, гэта ўсё фармуе разам нейкую таксама нацыянальную самасвядомасць. Гэта фармуе нейкі нацыянальны брэнд таксама. Гэта вельмі мае цесную сувязь з самасвядомасцю і эканамічным становішчам, эканамічнай незалежнасцю, як краіны, так і чалавека. То бок эканамічная свядомасць, яна ўзмацняе таксама і нашу культурніцкую ідэнтыфікацыю і свядомасць. Так, канешне. Я памятаю, як падчас пратэстаў вельмі ярка
прамаляваўся сам сабою вобраз беларусаў, што беларусы спакойныя, беларусы паважаюць закон і парадак, і нават пасля пратэсту смецце за сабой збіралі, але беларусы страшна не любяць справядлівасць, тым больш, калі гэта справядлівасць, ну вось ніяк яна не заканчваецца. Не любяць несправядлівасць. Да, не любяць несправядлівасць, да. Але я што хацеў запытацца, вось зараз шмат людзей па-за межамі Беларусі, да? Я помню весь час беларусы, которые спрабавалі нешта зрабіць, нейкія перамены ў краіне, як бы зайздросцілі армянам, таму што вялікая армянская дыяспора, зайздросцілі украінцам, вялікая украінская дыяспора, там, зайздросцілі, не знаю, там, ірландцам зайздросцілі, там, малдаванам. Вось цяпер вялікая дыяспора беларуская за мяжой. Што мы можам, як мы можам дапамагчы Беларусі ў эканамічным плане, вось дыяспора? Дыяспора ўжо дапамагае, і фінансава яна падтрымлівае нейкія праекты адукацыйныя, розныя па падтрымкі легалізацыі. Але, па-першае, дыяспора – гэта аснова бізнеса за мяжой, які можа быць далей асновай для будучай Беларусі. Не толькі фінансава ў якасці нейкіх інвестыцый, але гэта кола кантактаў, гэта веды, гэта таксама тэхналогіі, якія могуць прыйсці потым у Беларусь. І гэта вельмі важна памятаць і мець хорошыя адносіны з тым бізнесам, які працуе за мяжой, з беларускім бізнесам. Аліса, ёсць шмат галасоў крытыкаў, які кажуць, ай, маўляў, санкцыі не працуюць, лепей все мы зараз адменім і будзе нашмат лепей. Нават учора ў студыі Белсат Зіновым Пазняк увесь час ён крытыкаваў санкцыі, казаў, што санкцыі гэта толькі Ціханаўская вводзіць, а нас гэта толькі штурхае ў Маскву. Якое тваё бачанне гэтай тэмы? Ці трэба далей працягваць санкцыйны ціск, бо ўсё ж такі, як у будучым ужо праз некалькі гадзінаў прадстаўніца па эканоміцы і фінансаў, якое будзе тваё становішча ў гэтай тэме? Па-першае, санкцыі – гэта доўгатэрміновы эфект, яны маюць. Па-другое, санкцыі – гэта амаль што адзіны інструмент сёння паўплываць на аўтарытарны рэжым Беларусі, Расіі таксама. Калі не будуць уводзіць нейкія санкцыі ў дачыненні Лукашэнка, гэта будзе азначаць, што яны здольныя з гэтым рэжымам. Таму маё разуменне, што санкцыі павінны быць, пакуль не будзе змены ўлады ў Беларусі, пакуль не будзе змены эканамічнага становішча, прыкрашэння рэпрэсій і гэтак далей. Што насамрэч сёння адбываецца? Гэта проста ілюзія, таму што так, заробкі растуць, але і кошты таксама растуць. Пакупніцкая здольнасць, яна зніжаецца, прадпрыемствы працуюць на склады, толькі прадпрыемствы, якія працуюць на ваенна-прамысловы комплекс Расіі. Так, там людзі зарабляюць грошы. Але гэта не азначае, што эканоміка Беларусі стала больш эфектыўнай. Гэта азначае, што гэта кароткатэрміновы перыяд, яны працуюць для ваенна-прамысловага комплекса, але калі скончыцца вайна, ці Расія дадасць нейкія дадатковыя умовы, ці будзе дыктаваць кошты на гэтую прадукцыю. Гэта азначае, што Беларусь не можа зарабляць нічога, Беларусь не можа быць эфектыўнай, беларуская эканоміка. І таксама санкцыі балючыя для рэжыма, таму што перадусім, чаго хоча рэжым зараз, гэта зняцце санкцыяў. Калі б не былі балючым, напэўна, аж так яны на гэта нет. І паглядзім, што там будзе з цэнамі на нафту, якія там Трамп абяцаў апусціць да рэкорднага ўзроўня, каб дапякчы Пуціна і прымусіць яго да мірных перамоваў. Мы традыцыйна задаём сёння ўсім адно пытанне. Пытаемся ў людзей, дзе вы былі 9 жніўня 2020 года, дзе ты была, як ты памятаеш гэты дзень, чым ён табе? Я была дома ў Вене, я ўжо тады жыла ў Вене, ў Аўстрыі, але для мяне гэта быў дзень, калі... Гэта быў не дзень, гэта быў тыдзень. Гэта было амаль 7 ці 8 дзён, калі я была онлайн заўсёды, і днём, і ноччу, і сачыла за тым, што праісходзіць у Беларусі. Таму што гэты дзень для мяне, калі ты разумееш, што ўлады Беларусі
не будуць спыняцца, яны будуць дзяржацца за гэту ўладу да паследняга, але беларусы таксама не будуць спыняцца. Усё, хопіць. Беларусы як быццам бы прачнулись ад гэтага летаргічнага сна, калі ты жывеш, калі ты адчуваеш, што ты нічога не можаш зрабіць. Але гэта прекратилася 9 жніўня 2020 года. І для мяне гэта вельмі важны дзень, калі зарадзілася, мне кажется, па новай гэта нацыянальная ідэнтычнасць, што ты беларус, што ты можаш нешта зрабіць, што мы ўсе едзіны разам, і гэта вельмі цудоўна.